Убачыўшы Дашу Ляцко па-за залам і рынгам, нават у галаву не прыйдзе звязваць стройную палескую прыгажуню са светам вялікага і тыпова мужчынскага спорту. А між тым 15-гадовая навучэнка ліцэя пры палескім дзяржаўным універсітэце сёння не проста спартсменка, якая падае вялікія надзеі, а член нацыянальнай юніорскай зборнай па боксе і ўжо чэмпіёнка Беларусі. Замест гаджэтаў знясільваючыя трэніроўкі, 9-гадзінны сон. Замест фастфуда – здаровае харчаванне. Даша прызнаецца, чыпсы ў апошні раз спрабавала 3 гады таму, а вось газіроўку часам сабе дазваляе. Прыродная жвавасць толькі на руку вялікаму спорту. В детстве любила играть с мальчиками, часто играла в футбол. Ну, как и захотелось заниматься спортом каким-нибудь, и пошла на бокс. Было тяжело, занималась, понравилось, втянулась, все хорошо получается. У адзіную пінскую секцыю бокса адзіная ў сваю чаргу дзяўчынка-баксёрша ў горадзе прыйшла сама больш за 2 гады таму. Сталае рашэнне падтрымалі бацькі і старэйшы брат, які сам з'яўляецца прафесійным спартсменам, выступае за футбольны клуб «Волна». Нягледзячы на ўзрост і знешнюю вытанчанасць, вялікі патэнцыял будучай чэмпіёнкі ў школе алімпійскага рэзерву разгледзелі адразу. Первый раз пришла на тренировку, да, первый день же я заметил ее, как говорится, физическую развитость. И мы стали с ней работать, как говорится, я ее заочно перевел сразу на 2 группы повыше, то есть уже в группу там, где мальчики занимались 2-3 года. Дапамагаць пераадольваць цяжкасці пачынаючым спартсменам, старшаму ў горадзе дзеючаму трэнеру па боксе Ігару Валасовічу не прывыкаць. За амаль 25-гадовы трэнерскі стаж падрыхтаваў ні аднаго майстра спорта і ні аднаго чэмпіёна. Нават 2 калегі па секцыі з'яўляюцца яго былымі выхаванцамі. У нас было много достижений. Такой же вот Середич тоже, он призер Европы, был по школьникам. Единственный, кто в Беларуси стал в Дублине 2-м. Вот. Также у нас Макаревич Станислав, сейчас вот действующий, вот работает в паре сейчас с Дашей. Вот. Тоже кандидат мастера спорта, участник, 2-й участник Европы. Вот. Победили Республики Беларусь. Свою крайнюю перамогу Даша узяла на республиканском першинстве сярод 17 и 18-годовых спортсменок у вагавай категории до 60 килограммов. Абышоўшы больш сталых сваіх саперніц, пінчанка даказала права на ўдзел у нацыянальным адборачным этапе будучага еўрапейскага чэмпіяната. Даша Ляцко ўдзельнічала ў ім двойчы, але пакуль узнагарод не атрымлівала. У школе спадзяюцца, што на гэты раз палескай пантэры пашчасціць больш. Таццяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дзяченка, тэлерадыёкампанія Брэст.